Сябры мае! Сёння на маім канале госць Анатоль. Ён для вас пачытае байку «Дыпламаваны баран», якую напісаў беларускі класік, пісьменнік Кандрат Крапіва. Калі ласка, слухайце. Хорошо. В адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў наогул жа нямнога, а гэты дык дурней дурнога, не пазнае сваіх варот. Відна, што галава слабая, а лоб дык вось наадварот. Ніколі не стрычаў такое лбая. Калі няма разумніка другога пабіцца каб удвух, дык ён разгоніцца ў сценку бух! У іншага бы выскачыў бы дух, а ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным прызвалі, як то на смех. А каб двара не перабег, на шыю па медалі вету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што за дыплом? Баран, ні мя, ні бэ. Аднака перад кошкаю начаў ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў галавою, і не раўняйся ты са мною. Што? Аб гэтым лепей помаўчы, сказала яму кошка, каб ты быў разумнейшы трошкі і розумам раскінуць мог авечым, то сам убачыў бы, што ганарыцца нечым. Заслужыў ты свой дыплом не галавой, а лбом. Другі баран, ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя. Вот так.